Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель», у студыі Наталья Ігнаценка. Добрый дзень. У Гомелі, як і па ўсёй краіне, пачаўся чарговы этап выбарчай кампаніі. Ініцыятыўныя групы прыступілі да збору подпісаў за вылучэнне кандыдатаў у прэзідэнты Рэспублікі Беларусь. Кожны з іх павінен набраць у сваю падтрымку не менш як 100 000 подпісаў грамадзян. Затым, як ідзе гэты працэс, назіралі нашы корэспандэнты. Наталья Яўсеенка – настаўнік музыкі ў адной з гомельскіх школ. У гэтым годзе свой летні адпачынак вырашыла прысвяціць галоўнай грамадска-палітычнай падзеі ў жыцці краіны. Здравствуйте. Это инициативная группа по сбору подписей в поддержку кандидата в президенты Республики Беларусь. Пожалуйста, пожалуйста. Сямейная пара пенсіянераў дзікун побачила ў жыцці нямала. Іван Антонович прайшоў усю айчынную вайну. Ён адправіўся на фронт добраахвотнікам і сустрэў перамогу пад Берлінам. Пасля доўгі час працаваў у лясной гаспадарцы. Становішчам справ у эканоміцы цікавіцца і зараз. Безусловно, политика построить не на измах, капитализм или социализм, а на интересы народа. А это можно только повышением эффективности использования государственной собственности. Ветліва сустракаюць зборшчыка подпісаў і ў наступнай кватэры. Працоўны стаж Галіны Даўгуненка таксама вылічаецца дзесяткамі гадоў. Больш 20 з іх яна працавала на заводзе «Карал». На пенсію пайшла ў пачатку 90-х, які называе самай цяжкай парой. Гаворачы аб сённяшнім дні, адзначае галоўнае. Надо идти вперед, продвигать, и все это, чтобы все это удержать, что достигнуто, не разрушать, как говорится. Вот. Ну и дай Бог, чтобы нашим детям, чтобы они не знали войны. Потому что вот как на Украине, там же брат на брата идет. Как это в Библии писалось, что будет такое. Такое нельзя допускать. Вот поэтому у нас, слава Богу, жить можно. Ветэран вайны Васіль Карніенка з выбарам свайго кандыдата таксама вызначыўся і дакладна ведае, якім павінен быць прэзідэнт сучаснай Беларусі. Это человек, наш настоящий, такой это человек, о чем думает, он говорит. Удакладняючы пашпартныя дадзеныя, Наталья запаўняе падпісны ліст. Наперадзе яшчэ дзесяткі такіх жа візітаў. У тым, што гэта недарэмная справа, яна не сумняваецца. Пра матывацыю кажа лаканічна. Ну, если не я, то кто? А я считаю, что так я внесу маленькую лепту в будущее своей страны. Руслан Праляскоўскі, Дмитрий Котаў, Игорь Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сёння ў Беларусі адзначаецца дзень стварэння пажарнай службы, пераемніцай якой стала Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. У Гомелі святочныя мерапрыемствы з гэтай нагоды прайшлі на пляцоўцы каля лядовага палаца. Выратавальнікі арганізавалі сапраўднае шоу, галоўнымі удзельнікамі якога сталі юныя гамельчане. Кожны з іх атрымаў магчымасць не толькі даследаваць тэхніку і інструменты супрацоўнікаў МНС, але і паспрабаваць прымяніць іх на практыцы. Напрыклад, надзеўшы кіслародны балон і маску, прайсці праз дымавую камеру або перарэзаць металічны прут. Найбольшай жа папулярнасцю карысталіся аўтапад'ёмнікі, да якіх выстраіліся чэргі жадаючых падняцца на вышыню 50 метраў. Празднование проходит на площадках наших областных центров, но ребята все равно находятся и в городах, и в районных центрах на службе и охраняют нашу безопасность. Поэтому хотелось бы пожелать в этот праздник непосредственное здоровье, удачи и сухих рукавов для наших ребят. Хочу быть спасателем, хочу быть на пожарной машине и спасать людей. А напярэдадні ў Гомелі адбыўся ўрачысты сход супрацоўнікаў МНС, удзел у якім прынялі кіраўнікі абласнога ўпраўлення МНС, ветэраны і работнікі службы, прадстаўнікі гарадскіх уладаў. Падчас правядзення мерапрыемства адбылася традыцыйная штогадовая працэдура прыняцця прысягі новымі супрацоўнікамі ведомства. Ва ўрачыстай абстаноўцы яны далі клятву на вернасць службе. Свято соблюдать Конституцию и законодательство Республики Беларусь, выполнять уставы и приказы начальников, высоко нести честь и достоинство работников органов и подразделений по чрезвычайным ситуациям. Обязуюсь быть мужественным, честным, самоотверженным и исполнять профессиональный долг.
Падчас правядзення ўрачыстага сходу таксама былі ўзнагароджаны лепшыя супрацоўнікі ведомства, якія выдатна праявілі сябе ў выкананні службовых абавязкаў. Яны атрымалі знакі выдатніка і падзякі ад Міністэрства па надзвычайных сітуацыях Рэспублікі Беларусь, абласнога ўпраўлення МНС, гарадскога выканаўчага камітэта і Савета дэпутатаў. Трэба адзначыць, у апошнія гады ў нашай краіне назіраецца станоўчая дынаміка зніжэння колькасці пажараў і гібелі на іх людзей. Што тычыцца Гомельшчыны, наш рэгіён па многіх удзельных паказчыках выглядае найбольш паказальна ў параўнанні з іншымі абласцямі краіны. В городе Гомеле число пожаров за первое полугодие по сравнению с аналогичным периодом снижено на почти 20%, число погибших на 11%. Такая же тенденция сохраняется и в Гомельской области. На прадпрыемстве «Гомель-Энерго» ў рамках пагаднення аб стратэгічным супрацоўніцтве паміж расійскай кампаніяй «Россети» «Белэнерго» адбылася супрацьаварыйная трэніроўка з удзелам спецыялістаў прыгранічных рэгіёнаў. У тым, што энергія не ведае межаў, упэўніліся нашы корэспандэнты. Хаця беларускія і расійскія энергетыкі жывуць па розныя бакі дзяржаўнай мяжы, клопат у іх адзіны – забяспечыць насельніцтва бесперабойнай падачай электраэнергіі. Таму і мэту ставілі перад сабой агульную адпрацаваць злажаны механізм узаемадзеяння розных структур энергасістэм у выпадку раптоўных стыхійных бедстваў. Мерапрыемства праводзілася ў рамках пагаднення аб стратэгічным супрацоўніцтве паміж Белэнерго і расійскай кампаніяй «Россети», якое было падпісана ў пачатку бягучага года. Одним из направлений этого стратегического соглашения это как раз взаимодействие по оперативно-технологическим вопросам. Мы подготовили уже там более детально по всем направлениям, в том числе по оперативно-технологическому ряду уже детальных направлений, что нам интересно. Одним из важных моментов, который сегодня как раз отрабатываем, сегодня и завтра будем отрабатывать, это вопрос взаимодействия, взаимопомощи при ликвидациях массовых технологических нарушений. Эти моменты расцениваю очень положительно, потому что это важный момент, потому что мы как энергетики должны друг другу помогать, мы и помогаем, и дальше мы будем смотреть момент аналогичный, только уже на российской территории. У ходе правядзення супрацьаварыйнай трэніроўкі быў арганізаваны аператыўны штаб на базе РУП «Гомель-Энерго», дзе і адбывалася каардынацыя ўзаемадзеяння розных структур. Па легендзе, 5 аварыйна-рамонтных брыгад Добружскага РЭС, рэчыцкіх электрасетак, Белсельгазбуд, Магілёў-Энерго і Бранск-Энерго прыбылі ў Добружскі раён для ліквідацыі умоўных масавых адключэнняў. Дарэчы, падобная сітуацыя назіралася ў Добружскім раёне менавіта ў мінулым годзе, калі стыхійны смерч літаральна знішчаў усё на сваім шляху. Удзельнікі мерапрыемства на працягу 2 дзён падрабязна вывучалі, апрацоўвалі механізмы ўзаемадзеяння розных энергасістэм беларускага і расійскага персаналу, знаёміліся з аснашчэннем аператыўных брыгад і тэхнікай, якая заўжды прыходзіць на дапамогу энергетыкам, абменьваліся опытом. Я считаю, что это очень важное мероприятие, потому что, чтобы быть в хорошей форме, надо тренироваться. Надо тренироваться. А даже несмотря на то, что если стихия, то все ждут как можно быстрее подачи энергии. Опять, сейчас же практически невозможно без электроэнергии, вы знаете, очень много проблем. Поэтому мы постоянно готовимся к тому, чтобы минимизировать время отключения наших потребителей. При подведении вынікаў двухдзённай работы усе адзначылі агульную карысць сумесных трэніровак і ў чарговы раз падкрэслілі, што энергія, як і дружба, не ведаюць межаў. Наступную сустрэчу запланавалі ў жніўні месяцы ў Пскоўскай вобласці на мяжы з Віцебшчынай. Тамара Бяліцкая, Александр Гавейка, Сергей Лукашук, Дмитрий Радзянка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Пад Гомелем праходзіць міжнародны злёт ветэранаў баявых дзеянняў, міратворчых аперацый і сілавых структур. Удзел у ім прымаюць больш як 180 воінаў-інтэрнацыяналістаў з розных рэгіёнаў Беларусі, а таксама з Расіі, Украіны, Латвіі, Літвы і Эстоніі. Ветэраны лакальных войнаў і гарачых кропак збіраюцца ў Гомелі ўжо ў 4-й раз. Цяпер злёт пачаўся з урачыстага мерапрыемства каля кургана славы ў савецкім раёне. Вітальныя словы ад актывістаў ветэранскага руху, у складанне вянкоў да вечнага агню, хвіліна маўчання, даніна памяці тым, хто загінуў. Ідэю злёту актыўна падтрымліваюць ветэраны Афганістана з Прыбалтыкі, бо для людзей, якія калісьці сталі братамі па зброі, межаў не існуе. Такие мероприятия, они, как говорится, не только сплачивают нас, афганцев, но и показывают всей молодежи, что афганцы могут дружить. Афганцы, как говорится, всегда находятся в боевом братстве и всегда приходят друг другу на помощь. Целью этого слета – встретиться со своими друзьями, поговорить,
Вот. Дальше обсудить, какие проблемы сегодня в ветеранском движении. У палацы Румянцевых і Паскевічаў адкрылася выстава, прысвечаная ўзнаўленню культурнай спадчыны ў італьянскім рэгіёне Эмілія-Романья пасля землетрасення. Упершыню экспазіцыя была прадстаўлена ў мінулым годзе ў міланскім выставачным комплексе «Трыенале», дзе атрымала вялікі грамадскі рэзананс. Зараз азнаёміцца з мультымедыйнай выставай змогуць і жыхары абласнога цэнтра. Аўтарскія фота і відэаздымкі распавядаюць аб наступствах землетрасення, якое нанесла значныя страты рэгіёну Эмілія-Романья. Асноўнай тэмай гэтага апавядання сталі эмоцыі простых людзей. Прыродная стыхія забрала шмат чалавечых жыццяў, закранула развіццё эканомікі і культуры. На выставе, якая будзе дзейнічаць да 16 жніўня, можна пазнаёміцца са здымкамі з 4 правінцый, якія пацярпелі ў 2012 годзе. Рушились здания, в том числе погибали памятники искусства. И вот итальянцы сумели собрать свои силы, методично поднять вот эти обломки, останки, все это восстановить и привести к прежнему виду, потому что эти произведения искусства не имеют цены и равных. Были разработаны специальные методики для этого, и вот им хотелось поделиться с другими людьми, с другими странами, как они это сумели сделать. Этому и посвящена, по сути дела, выставка. У Гомелі адбылося ўрачыстае адкрыццё новага фірменнага магазина керамічнай пліткі і санітарнай керамікі «Керамін». Святочная праграма адкрыцця салона магазина на праспекце Кастрычніка 29А суправаджалася цікавымі гульнямі, конкурсамі і падарункамі. Такое сапраўды яркае шоу, арганізаванае кампаніяй «Керамін», гамельчанам запомніцца надоўга. Вероніка Варашыліна з падрабязнасцямі. Новый салон керамической плитки и санитарной керамики «Керамин» – это реконструированный торговый объект, существовавшего здесь ранее фирменного магазина компании. За 5 лет он стал весьма любим и узнаваем гомельчанами, а потому было принято решение не менять адрес, а благодаря современным технологиям и дизайну вдохнуть в это здание новую жизнь. Дамы и господа, леди и джентльмены, друзья, второй магазин компании «Керамин» в городе Гомель торжественно открыт. Новый салон-магазин «Керамин» представляет респектабельные коллекции керамической плитки и керамогранита, изысканную санитарную керамику, в том числе новинки 2015 года. Торговля здесь организована в современном формате. Продукция не лежит хаотично на стеллажах, она наглядно представлена в живых интерьерах. Человеку это удобно, он может, выбрав некую коллекцию, представить себе, как это будет в интерьере его квартиры. Поэтому вот все это делается для того, чтобы максимально было удобно, во-первых, представить наш продукт, а во-вторых, чтобы человеку было удобно его выбирать. Фирменная керамическая плитка, предназначенная для внутренней и внешней отделки помещений разного назначения, здесь представлена многообразием самого модного и сложного дизайна. Санитарная керамика – это 100% фарфор, который прослужит вам долгие годы. В новом салоне-магазине «Керамин» покупатели ждут готовые идеи для оформления интерьера, а также полный спектр фирменных услуг. От рекомендаций опытного консультанта до бесплатной профессиональной разработки 3D-дизайн проекта помещения и расчета необходимого количества продукции. У нас есть бесплатный дизайн-проект, который рисуется для всех покупателей, даже если вы не сегодня будете приобретать товар, либо вы еще в раздумьях. У нас есть доставка, есть подъем на этаж, есть послепродажное обслуживание. То есть в наших магазинах есть вся сопутствующая продукция, которая необходима для ремонта вашего санузла. Фирменная продукция компании «Керамин» завоевала оправданный авторитет как на белорусском рынке, так и далеко за его пределами. Высокий уровень обслуживания и широкий ассортимент высококачественных товаров призваны удовлетворить запросы даже самых взыскательных клиентов. Девушки все красивые, нарядные, относятся все хорошо. По плитке, я скажу, отделаю помещение большое, объездил все магазины. Получилось и красиво, и качественно керамин. Они молодцы, конечно, сделали все очень красиво, подобрано со вкусом. Есть варианты для выбора любой плитки и сантехники. В день открытия нового салона-магазина «Керамин» покупатели ждали скидки. К слову, подобные приятные сюрпризы тут будут предусмотрены и в дальнейшем. У нас постоянно проходят какие-то и скидочные мероприятия, и акционные, и рекламные, так что мы будем очень рады видеть всех, и я думаю, что мы найдем что-то такое особенное для каждого. Спешите создать уют у себя дома. Новый салон-магазин «Керамин» в Гомеле расположился по адресу проспект Октября, 29А. В будние дни он открыт с 9 до 20 часов, в субботу с 10 до 19, в воскресенье с 10 до 18 часов. Вероника Ворошилина, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель».
І на гэтым наш выпуск завершаны. Усім добрых навінаў і да новых сустрэч у эфіры.